TED-Ed. Веды, якімі варта дзяліцца. Запечанае або смажанае, варанае або тушанае, чыпсы або фры. Хоць раз у жыцці, але вы дакладна каштавалі бульбу. Ведаю, смачна, але насамрэч бульба ў нашай гісторыі гэта нешта значна большае, чым проста ежа, якую мы так любім. Без бульбы нашай сучаснай цывілізацыі магло бы не быць. 8000 гадоў таму ў Паўднёвай Амерыцы на вяршынях Андаў старажытныя перуанцы першымі пачалі культываваць бульбу. Бульба змяшчае шмат бялкоў, вугляводаў, патрэбных людзям тлушчаў, вітамінаў і мінералаў. Яна была выдатнай крыніцай харчавання для рабочых інкаў, якія будавалі дамы, апрацоўвалі палі, здабывалі карысныя выкапні ў горах і стваралі вялікую цывілізацыю імперыі інкаў. Але нягледзячы на тое, якой важнай бульба была для інкаў, калі іспанскія маракі прывезлі яе ў Еўропу, яна аказалася незапатрабаванай. Еўрапейцы не хацелі есці тое, што здавалася ім простай і дзіўнай стравай з далёкіх земляў. Апроч таго, бульба надта нагадвала атрутную беладонну. Таму замест таго, каб гатаваць бульбу, яны выкарыстоўвалі яе як дэкаратыўную расліну. Прамінула больш за 200 гадоў, перш чым бульба стала асноўнай крыніцай харчавання ў Еўропе. Але і тады яе спажывалі пераважна ніжэйшыя слаі насельніцтва. Аднак, пачынаючы недзе з 1750-х, у тым ліку дзякуючы шырокаму распаўсюду недарагой і пажыўнай бульбы, еўрапейскія сяляне займелі большую харчовую бяспеку. Яны больш не залежалі ад ураджаю ці неўраджаю збожжа, і гэта прывяло да сталага росту насельніцтва. У выніку брытанская, галандская і германская імперыі ўзняліся на спінах новых фермераў, рабочых і салдат, што прывяло да панавання заходняга свету над іншымі. Але не ўсе еўрапейскія краіны стварылі імперыі. Калі ірландцы пачалі спажываць бульбу, колькасць іх насельніцтва рэзка вырасла, як і залежнасць ад клубняў, як асноўнай ежы. Аднак тады прыйшла бяда. З 1845 до 52 фітафтароз знішчыў большую частку ураджаю бульбы ў Ірландыі. Гэта прывяло да ірландскага бульбянога голаду, аднаго з самых страшных голадаў гісторыі. Больш як 1 мільён ірландцаў памерла, а яшчэ 2 мільёны пакінулі свае дамы. Але гэта не канец гісторыі бульбы. Ураджаі аднавіліся, і еўрапейскае насельніцтва, асабліва працоўны клас, працягнула расці. З прыбыццём ірландскіх мігрантаў Еўропа займела вялікае сытае насельніцтва, здольнае працаваць на новых фабрыках і заводах. Так і з'явіўся сучасны свет, дзякуючы індустрыяльнай рэвалюцыі. Таму нашу цывілізацыю складана ўявіць без бульбы. Ці адбылася б індустрыяльная рэвалюцыя? Ці прайгралі б краіны восі ў другой сусветнай без гэтай даступнай культуры, якая карміла войскі хаўруснікаў? А можа, вайна бы не пачалася? Калі глядзець з гэтага боку, то многія вехі гісторыі можна лёгка звязаць з самай звычайнай бульбай з перуанскіх пагоркаў. Агучана студыяй «Гаварун». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні-Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.